Вітаю. А сёння мы будзем абмяркоўваць асмалоўку і іншыя спрэчныя месцы, дзе ў мінску ў бліжэйшым часам можа распачацца будоўля. А пагаворым мы пра гэта разам з каардынатарам кампаніі «Генплан для мінчан» Дзянісам Кобрусевым. Добры дзень. Вітаю. Спадар Дзяніс, спярша, вось учора якраз было такое гучнае, гарачае абмеркаванне, дакладней прэзентацыя плану забудовы асмалоўкі. А якім чынам наогул людзі могуць паўплываць на гэта, і ці гэтыя прэзентацыі, ці грамадскія абмеркаванні на нешта наогул уплываюць? Не, безумоўна, яны все ўплываюць. Я бы адзначыў бы такі момант, што грамадскае абмеркаванне гэта абсалютна легальная працэдура, дзе ў грамадзянаў запытваюць, як бы яны хацелі бачыць. Да? І яна найбольш легальная і больш уплывае, чым мы ўплываем на выбары дэпутатаў, палаты прадстаўнікоў ці прэзідэнта. То есть коэфіцыент карыснага дзеяння тут нашмат больш. І безумоўна, людзям трэба ў гэтым удзельнічаць, іншае пытанне як. І прэзентацыя праекту, як вы ўжо сказалі, гэта толькі прэзентацыя праекту, гэта только одна невялікая частка, то гэта две, але самыя гарачыя гадзіны падчас грамадскага абмеркавання. Яны просто паказваюць грамадскі настрой, але гэта як айсберг, ёсць яшчэ 2/3 чарнавой працы, якую мусіць рабіць для таго, каб атрымаць поспех у выніку. Ці былі такія пазітыўныя моманты, калі вось гэтае абмеркаванне ўплывалі, будоўля спынялася, ці рабілася так, як гэтага хацелі б жыхары? Безумоўна, не, такіх прыкладаў па Менску, нават у рэгіёнах вельмі шмат. Да, вот регулярно, вот можно сказать, что каждое третье ці другое громадское абмеркаванне прымаецца нейкі кансенсус, так? Калі, можа быць, не ўсе патрабаванні жыхароў задавальняюцца, але часткова ўлады ідуць на кампраміс. І такіх абмеркаванняў вельмі шмат, нават калі сярод рэзанансна будоўля на Курапатах, там же быў вялікі дэтальны план, і ў межах гэта вяліка дэтальнага плану, і дзе Курапаты было толькі адной з невялікіх кропак, там жыхары шмат чаго дамагліся. Они захавалі свае зялёныя зоны, захавалі, пазбеглі тых дабудоў, якіх не патрэбна было, таму добра. І ў Менску мы бачым вельмі шмат такіх выпадкаў, калі ўсё ж такі абмеркаванне жыхароў улічваецца. Іншае пытанне толькі на колькі адсоткаў. Па асмалоўцы была прэзентацыя праекта, а грамадскія абмеркаванні яны будуць яшчэ? Трэба разумець, што такое грамадскае абмеркаванне. Трэба разумець, што грамадскае абмеркаванне гэта працэдура расцягнутая ў часу, якая ўключае сябе інфармаванне жыхароў аб тым, якія змены плануюцца на тэрыторыях. Гэта значыць прэзентацыя дэтальнага плана, гэта ў тым ліку прэзентацыя, дзе людзі маюць магчымасць задаць замоўцы гэтага праекта альбо распрацоўшчыкаў праекта альбо дзяржаўным уладам пытанні, якія іх хвалююць, атрымаць адказ. А ёсць яшчэ момант прыняцця рашэнняў, калі альбо камісія, альбо архітэктурны горадабудаўнічы савет прымаюць нейкія рашэнні. Да? І на гэтым яшчэ нават ўсё не заканчваецца, бо далей ідуць яшчэ дзяржаўныя экспертызы і зацверджанні, на любым этапе жыхары, ініцыятыўныя групы могуць паўплываць. І калі мы кажам пра абмеркаванне, мы ўяўляем, што мы прыйшлі, пагаварылі, прагаласавалі і вырашылі. Гэта не так. Вот, напрыклад, Руча-2, там парадка 18 тысяч чалавек. Да? На любой прэзентацыі праекта максімум 300 чалавек прыйдзе. І зразумела, што 300 чалавек не вырашыць лёс вот этих 18 тысячаў. Што тыя людзі, якія застануцца за кадрам, могуць пісаць прафесійныя калектыўныя звароты, сабраць 5000 подпісаў, дамагчыся свайго. Прафесійны зварот, я так разумею, ён мусіць быць цалкам у адпаведнасці з заканадаўствам і цалкам біць на тыя моманты, якія спрэчныя. Так, гэта негатыўная практыка. Мы лічым, што і мы спрабуем яе, дарэчы, змяніць, і з намі згодна ўжо Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва. Мы зараз падрыхтавана ўжо новая рэдакцыя палажэння парадку грамадскіх абмеркаванняў, дзе ад людзей не патрабуецца рабіць заўвагі і прапановы са спасылкамі на нормы заканадаўства, у тым ліку тэхнічныя. Бо банальна все дэтальныя планы прапрацоўваюцца месяцамі прафесійнымі інстытуцыямі людзей, якія на гэта вучыліся, а ад жыхароў патрабуецца, каб за 25 дзён яны склалі, фактычна адолелі все прафесіі інжынераў-праекціроўшчыкаў і склалі прафесійныя заўвагі. Гэта дысананс, але на сёння дзейнічае такая все-таки ступень, дзе все ж таки трэба хоць у нейкай ступені абгрунтоўвацца пры сваіх заўвагах. Па асмалоўкі гэта дакладна, трэба глядзець па ахову культурнай спадчыны, заканадаўства, трэба глядзець і па транспартнай інфраструктуры, бо плануецца павялічваць Максіма Богдановича, што супярэчыць наогул генплану, таму што па генплану мы выносімся транспартныя плыні з цэнтру горада і шмат такіх іншых пунктаў.
Я так разумею, калі гэта зменіцца, то будзе працаваць аргумент, там мне не падабаецца просто. Так, ён таксама будзе будзе такія завагі будуць прымацца, але ў гэтым няма нічога кепскага, просто мясцовыя супольнасці, жыхары, которые жывуць, яны маюць права без всякіх спасылак вырашыць, ці патрэбны ім сквер у іхным раёне, ці патрэбна ім у гэтым раёне место сквера паліклініка. І тады такія вот завагі, нам патрэбны сквер, ці нам патрэбна паліклініка, они будуць как бы прымацца і ўлічвацца, і гэта добры момант. Зараз у Мінску шмат такіх спрэчных месцаў. Можа быць, вось пералічым асноўныя, вакол якіх ідуць размовы, ідуць спрэчкі такія бурныя. Самое наибольшее у нас сегодня идет Смоловка, да, параллельно вот недавно завершился процесс там Уруча-2, то бок микрорайон, з якого фактично вся борьба супрацьшчыльнення ў Мінску 6 гадоў таму пачыналася, яго на гэтым грамадскім абмеркаванні канчаткова, скажем так, дабілі і даўшчынілі, і хоць ён там же будзе самым ушчыльнёным у нас мікрараёнам. Толькі што гэта грамадскае абмеркаванне скончылася. Даволі актыўна ішло грамадскае абмеркаванне па забудове завода Кірова вуліцы Чырвонаармейскай, жыхарам таксама шмат не падабалася нейкія моманты. І зараз ідуць спрэчкі вакол Чыжоўскага вадасховішча, там прадугледжанне дворышча, кусок вёскі, які застаўся ў межах, і уладальнікі гэтых дамоў таксама не хочуць пакідаць свой прыватны сектар, з'язджаць. Я б сказал, гэта самае асноўнае, хоць насамрэч іх нашмат больш, бо ёсць яшчэ полузамарожаныя канфлікты, якіх мы зараз, можа, не ў гарачай фазе, але яны працягваюцца, і жыхары там дамагаюцца там. Сюды, можа быць, яшчэ можна дадаць рабочы пасёлак трактарнага завода і зялёны луг. Вось я пра тое казаў, што нягледзячы на то, што зараз гэта не па межах грамадскага абмеркавання, бо дэтальны план уже прыняты, але ўсё ж такі працягваюцца спрэчкі і актывістаў, дзеячоў культуры за тое, каб ўсё ж такі змяніць гэты дэтальны план і захаваць гэты раён, не бурыць ансамбль. А чаму адразу вось столькі месцаў? Зараз нейкі такі пік, што трэба гарадскім уладам будаваць нешта тэрмінова. Ой, тэарэтычна можна назіраць, што гэта такой выбух, а у меня есть одно вельмі простае меркаванне, такое, што пад лета грамадскіх абмеркаванняў может аўтаматычна становіцца болей, таму што з Мінска шмат хто з'язджае, і лета не самы зручны час для гэтага ўдзелу і для такой актыўнасці. Мы ж ведаем гэту сезонную міграцыю з Мінска на дачу і наадварот, і оно мае. Таму вот такой выбух ёсць. Але не думаю, што гэта зусім гэта накіравана. Просто падышлі яшчэ нейкія планы, а ў камітэт архітэктуры Мінсграда ёсць планы па вынесенні распрацоўкі розных дэтальных праектаў. Так аказалася, што многа такіх выбуховых і спрэчных, все адно. Наколькі мы ведаем, па Смалоўцы няма інвестара пакуль на гэту тэрыторыю. На іншыя пляцоўкі ёсць? Магчыма, ёсць. Афіцыйна нам кажуць, што інвестара няма. І в прынцыпе нам рэдка калі кажуць, калі он там, напрыклад, ёсць. Гэтыя плямы, они пад забудовы, они робяцца ў тым ліку, каб прасцей пасля і этих інвестараў быццам бы і знайсці, бо кажуцца, все ўжо добра, грамадскія абмеркаванні прайшлі, не трэба ні з кім раіцца, бярыце, пакупайце, знасіце ці пабудуйце. Але ёсць такі фактор, как той, што мы не бачым, што магчыма ёсць нейкія ўплывовыя группы, я не только про Смоловку кажу, якія бы хотели бы в нейкім месцы забудаваць, але они как бы не могуць, і они могуць таксама ўздзейнічаць свае там шляхі ўздзеяння на Мінвыканкам для того, каб падрыхтаваць пляцоўкі, каб пасля спакойна прыйсці на аўкцыёне нешта купіць. Гэта прыклад як з курапатамі. Таксама без грамадскіх абмеркаванняў ціха прадалі, інвестор з'явіўся, пару гадоў нічога не чуваць было, то хоп, з'яўляецца і адразу там канфлікт. Ці магчыма знесці без інвестара грошы? Вось могуць узяць, знесці, расселіць людзей, а пасля думаць? Такое не прадугледжваецца. Справа ў тым, што зносіць-то будуць абсалютна толькі пад інвестара. А інвестар можа не знаходзіцца дзесяцігоддзямі. Той же завод Кірова мы бачым, яго выносіць і ніяк не вынесу, там інвестараў няма. Але для жыхароў гэта проста, как прыгавор. Атрымоўваецца, дамы пад знос, інвестара няма, і все, кошт іхных кватэраў, он реально будзе зусім нізкі, хто будзе купляць к себе кватэру і рабіць свой побыт там, і што будзе знесена, так? І они застануцца, будуць жыць без капрамонта і чакаць там, пакуль сапраўды зносіцца. У гэтым-то і праблема. У некаторых месцах інвестар знаходзіцца хутчэй там, дзе меншае, у некаторых будзе горш, і па Смалоўках это будзе вельмі цяжкі вынік, каб яго знайсці. Наогул, што зараз могуць зрабіць людзі, якія супраць таго, каб Смалоўку зносілі?
Ну, ёсць некалькі проста рэчаў, якія мы сямраем рабіць. Ну, першае, это інфармацыя і грамадскі розгалас, бо ён рэальна дапамагае. Бо, на жаль, нашы чыноўнікі, яны не настроены на дыялог нейкі і пошук нейкага кампрамісу, да, дзеля ўстойлівага развіцця. Они просто фармальна выконваюць нейкія прапісаныя працэдуры, і мы гэта бачылі, што трэба прэзентацыя, вот мы робім прэзентацыю, пагаварыць, разышліся. Па-першае, па асмалоке ён гэта ёсць. Па-другое, складовы, ну, частка поспеху, гэта ўсё ж такі калектыўныя заўвагі і прапановы. Чым больш знойдзена там парушэнняў, тым лепш, ну, насамрэч, пасля, ну, даказваць сваю правату. Вот учора на асмалоке павінны былі прысутнічаць прадстаўнікі, напрыклад, Міністэрства культуры, але на адной сустрэчы яны пабачылі, што ў нас ёсць там шмат заўвагаў, ну, як яны дазволілі гэты дэтальны план там узгадніць, і яны просто рэціравались, все, не прыйшлі, потому что реально там то бок калектыўныя заўвагі. Трэцяе, гэта ўсё ж такі подпісаў, да? Мы еще не ведаем, ні адзін чыноўнік нам не можа сказаць, колькі тысяч подпісаў трэба сабраць, колькі мітынгаў трэба правесці, колькі спасылак у СМІ, ну, каб бы был прызнан факт сацыяльнага напружання і рашэння адмяніліся. І мы таксама гэтага не ведаем, таму заўсёды кажам, чым болей, тым лепей. Менавіта просто по такому чыну прымаецца там рашэнне. То есть есть шалі, калі мясцовая выканаўчая ўлада прымаць нейкае рашэнне, ёсць усё роўна ёсць шалі, да, в тым ліку пратэст, наперадзе яшчэ мясцовыя выбары, ці трэба гэту канфлікт там распалаць, чтобы это вылілася ў нешта іншае. Таму вот калектыўны зварот, подпісы прафесійныя, грамадскі розгалас і праца з шматлікімі зацікаўленымі групамі, то есть міністэрствамі, дзяржаўнымі установамі, і гэта можа прывесці ўсё ў выніку да поспеха. А наогул такія канфлікты ў Еўропе таксама адбываюцца, ці это толькі такая мінская практыка? Не, ў Еўропе канфлікты таксама гэта ёсць, але нашмат лепш у плане прыняцця рашэнняў. Па-першае, ну, есть некалькі адрозненняў. У Еўропе рашэнне прымаюць муніцыпалітэты, ну, на мясцовым узроўні. Муніцыпалітэты гэта тыя, хто выбіраецца, і яны глядзяць на рэакцыю выбарцаў. А у нас рашэнне прымаецца нават не мінскім гарадскім там саветам дэпутатаў ці іншым саветам дэпутатаў, прымаецца рашэнне выканаўчай улады, якая нікім не выбіралася, якая не падсправаздачная людзям. І гэта перакос. Па-другое, у Еўропе, апроч калі зямля належыць муніцыпалітэтам, то бок гораду, есть яшчэ прыватная ўласнасць. І з прыватнікам уласнасці трэба дамаўляцца. Ну да, не заўжды можа спрацаваць. У нас гэта все падпішваецца пад дзяржаўныя патрэбы, і дамаўляцца ніхто не хоча. Плюс у Еўропе ёсць вялікі механізм, который дзесяцігоддзямі напрацоўвалася па вот этих грамадскіх абмеркаваннях. Зразумела. Дзякуй вялікі, спадар Дзяніс. Нагадаем, сёння мы абмяркоўвалі спрэчныя забудовы разам з прадстаўніком кампаніі «Генплан» для мінчан Дзянісам Кобрусевым.